Гэтая кампазіцыя стала адной з самых знакамітых у Мусліма Магамаева. У канцэртных праграмах салістаў Белдзяржфілармоніі заўсёды ёсць рамансы і арыі з яго рэпертуару. Некаторыя з іх прынеслі выканаўцам узнагароды на конкурсах, а цяпер яны аб'ядналіся на адной сцэне, каб зноў узгадаць майстра. Обязательно будут классические произведения в концерте, так как Муслим Магомаев получил классическое вокальное образование, поэтому в концерт войдут арии из опер, несколько номеров будут представлены, будут итальянская народная песня, неаполитанская, и много других известных хитов Муслима Магомаева. Гэта ўжо не першы выпадак, калі салісты філармоніі прысвячаюць цэлыя канцэрты Мусліму Магаметавічу. Але з кожным разам праграма пашыраецца, удзельнічае ўсё больш артыстаў, якія жадаюць выканаць сапраўдны хіт маэстра. Сярод іх і дуэт Дмітрыя Гайдукова і Святланы Еўтух. З рэпертуарам былі знаёмы яшчэ з дзяцінства. Прасматривала канцэрты Магомаева. И в одних из, ну скажем, последних выступлений, несколько лет, он очень часто вставлял эту песню в свои концерты, причем сам же аккомпанировал, и мне она очень понравилась, поэтому мы ее взяли. Познакомился с творчеством Магомаева по этому фильму, мультфильму «Бременские музыканты» с этой вот композицией, когда еще в юности подбирали под гитару, знаете, эти все песни. Луч солнца золотого. Ён стаў вядомы ў 19 гадоў, а ў 31 удастоены вышэйшай узнагароды – звання народнага артыста СССР. Дарэчы, у планах салістаў Белдзяржфілармоніі стварыць канцэрт у наступным годзе, які будзе прысвечаны 80-годдзю майстра.